Ну што, на маім гадзінніку 11 гадзін і 4 хвіліны. Мы будзем паціху пачынаць, і людзі будуць далучацца да нас, да нашай ялінкі. Яшчэ раз вітаю вас усіх, дзеткі, бацькі, сваякі, проста сябры беларускага цэнтра. Добрый дзень, добрай раніцы, вітаем вас на нашай традыцыйнай каляднай ялінкі. Звычайна яна ладзіцца ў беларускім грамадскім цэнтры, але гэты год у нас асаблівы, і таму ў першы раз мы ладзім нашу ялінку ў віртуальным фармаце. З гэтай нагоды я хочу загадзя папрасіць у вас выбачэння, калі будуць нейкія перашкоды, калі штосьці будзе ісці не так проста, як нам бы хацелася, калі ласка, проста пачакайце, і мы паспрабуем вырашыць усе тэхнічныя моманты. Але будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра. І так, сёння я хочу перш-наперш павіншаваць вас і вашыя сем'і з калядамі, з надышэдшым Новым годам. І вас чакае сёння сапраўдная калядная батлейка. І таксама сустрэча са святым Мікалаем, розныя гульні, віктарыны, будзе таксама і магчымасць дзеткам паказаць розныя нумары, якія яны традыцыйна рыхтуюць для святога Мікалая. Шмат чаго цікавага і прыгожага мы для вас падрыхтавалі, але пачнем мы нашу ялінку з невялічкага крафту. Я зараз запрашу маю дапамочніцу, Тую. І мы з вами сёння, пакуль усе збіраюцца, будзем рабіць сняжынку. Што вам патрэбіцца для таго, каб зрабіць нашу сняжынку? Туя, пакажы, калі ласка. Вам патрэбіцца нажніцы, а таксама аркуш паперы. Гэта можа быць ці белая папера, ці рознакаляровая папера. Звычайны лісточак, аркушак. Так. Мы пачакаем літаральна 1 хвіліначку. Калі у вас гэтага няма, то хуценька папрасіце ці бацькоў, ці самі спехайце, каб гэта ўзяць. І мы будзем пачынаць. Готова, Туя? Так. І так, мы пачынаем з вось такой паперкі. І першае, што нам трэба зрабіць, гэта вось так пакласці яе. Мы хочам зрабіць трохкутнік. Вось, бачыце? Вось такі трохкутнічак. Што тут трэба ўлічваць? Трэба, каб куточак ваш верхні быў роўненькі, так? Вось так. І зараз мы будзем выразаць вось гэтую частку паперы, которая не з'яўляецца нашым трохкутнічкам, трэба адрезаць з дапамогай нажніц. Туя зараз вам прадэманструю, як яна гэта робіць. Вельмі зручна, канешне, гэта рабіць ці на падлозе, ці на стале. Мы гэта робім у паветры, проста каб вам было бачна. Пакажы, Туя, што ў цябе атрымалася. Такі трохкутнік. А калі ты яго разгарнеш, што ў цябе будзе? Вось такі квадратны. Квадратная паперка. Вось. Всім бачна? Калі у вас ёсць нейкія заўвагі, ці нешта незразумела, то, калі ласка, пішыце ў чат, а мы будзем паглядаць. Так, які наступны? Якое наступнае дзеянне трэба зрабіць? Мы зноўку, значыцца, мы расклалі, зноўку складаем наш трохкутнічак, каб ён быў ахайненькі. Вось, пакажы, Туя, што ў цябе атрымалася. Трохкутнік. А што мы зараз робім? Напапалам. Так, з вялікага трохкутніка мы робім больш дробны трохкутнік. І каб гэта зрабіць, мы складаем яго папалам.
Вось так. Можешь показать, что у тебя было спочатку? Вось. З самого початку, для тих, хто, може, тільки що долучився. Ми почали з такого квадратного аркуша папери, склали напополам, отримався трьохкутник, і ще раз склали, щоб отримався дробний трьохкутник. Що зараз робимо, Туя? Треба я знову скласти напополам. І ще раз ми складаємо напополам, щоб отримався ще більш дробний трьохкутничок. Покажи. Так. Значить, скільки разів ми почали з великого трьохкутника. Покажи, Туя, скільки разів ти його складала. Значить, великий. Склала один раз, склала другий раз і склала третій раз? Ні? Тільки два рази. Два рази. Окей. Що у нас отрималося? Такий трьохкутничок. Як ти його тримаєш? Покажи. Ось так ти його тримає, щоб та частка, де наші ось складки такі, вона була наверху. А зараз буде вельми відказний момент. Ми починаємо виразати. Можеш, коли ласка, трошку ближе до камери твоє показати? І що ти виразаєш тут? Що ти режеш? Можно всякие треугольники, маленькие штучки вырезать, как хотите. Різні узори можна виразити. Ось Туя, покажи, які ти зробила перше. Ось тут Туя зробила. Там, де у вас складені різні частки вашого трьохкутничка, починаєте робити різні узори з допомогою ножничок. Це можуть бути прості узори. Туя у нас є вже шмат опиту робити ці сніжинки, тому вона вибрала більш які цікаві форми робити. Можна кружочки, трьохкутнички. Зараз Туя трошки повирізається, ми покажемо вам, які я ще форми зробила. Так. Ножнички, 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 чаровнички. Ось ми покажемо вам ближче. Ось одну Туя виразила, ось другу, ось третю. Головне, щоб у вас поміж вашими різними вирізаними ковалочками було місце папери не порезане, щоб воно тримало вашу сніжинку. Тримай, Туя. З якого ти? Ага, зараз Туя буде вирізати зверху, так само я хочу упригожити. Раз и два. Ну что, Туя, покажешь, что у тебя отрималось, и ти ще трошки вирізати будеш? Туя повирізає ще. Ну, давай. І ви так само вирізайте. Опа. Почекай, перед тим, як розкладати. Значить, ось Туя вирізала з різних боків. І що ж зараз отрималося у Туї? Відкривай Туя і покажи нам. Раскрываем, раскрываем. И отримлюється ось така пригожа витінанка-сніжинка. Як, може ви ведаєте, може і ні, але усі сніжинки, вони різні. Нема двох однакових сніжинок. Тому ви можете так само робити шмат різних цікавих оригінальних сніжинок і упригожити ці ваш покой, ці вашу хату, ці квартиру, ці просто кому-нибудь зробити такий пригожий подарунок. Сподіваємося, що у вас отрималось. Я бачу, що у нас вже доволі шмат гостей зібралося. І наступним номером нашої сьогоднішньої програми у нас буде вельми незвичайний номер. Це така прем'єра. Це буде традиційний лялечний театр «Батлейка». І спочатку давайте трошки довідаємося, що ж це таке. Ці може хто з вас ведає, напишіть, коли ласка, у чаті, ці можете
Так, напишите в чате. Я не ведаю, ці у нас есть магчымасць выключыць камеру, каб хтосьці адказаў. Але хутенька напишите, што вы ведаеце пра батлейку. А я потым запытаю Святую. Яна ўжо трошкі даведалася, таму яна вам зараз пару рэчаў скажа, што яна ведае пра батлейку. Батлейка — это такие, как бы, домик, и там такие ляльки играют такой номер, и выступают своими жаль, которые они хотят для Иисуса Христа. Итак, тут я узгадала некалькі важных элементаў батлейкі. Па-першае, батлейка — это такі лялечны тэатр, дзе дзея адбываецца ў драўлянай хатке. Звычайна яна складаецца з 2 паверхаў. У гэтым годзе нам вельмі пашанцавала, таму што сябра згуртавання беларусаў Канады Лёша Сманцер узяўся пабудаваць гэты самы домік, батлейку, і зрабіў неверагодна прыгожым яго. Уклаў туды ўсю душу і сэрца, шмат працаваў і зрабіў такі цуд на каляды для нас. Значыцца, то я ўзгадала, што гэта ў батлейкі. Потым то я ўзгадала яшчэ пра Ісуса Хрыста. Значыцца, традыцыйна беларуская батлейка расказвае гісторыю нараджэння Хрыста, Ісуса Хрыста, таму што спектакль гэты паказваўся ў час калядаў. І звычайна ў беларускіх вёсках гэта каляднікі ці нейкія артысты, яны пераносілі хатку, домік ад аднаго двара да другога, і там паказвалі спектакль. Што яшчэ ты казала пра батлейку? Я так само ведаю, что эти ляльки, они куплены дорогами, как банки всякие, но это делают такие ляльки на палочке, случайно, которые потом будут внутри батлейки водить, как робить спектакль. Так, значит, персонажаў у батлейкі исполняюць лялькі. І лялькі гэтыя зробленыя ўручную і ў традыцыйнай батлейкі, і ў нашай батлейкі. І гэтым годам старшыня беларусаў Канады Алена Лявонченка паклала шмат намаганняў, каб зрабіць вельмі прыгожыя лялькі, і мы вельмі спадзяемся, што вам яны спадабаюцца. Я яшчэ больш раскажу трошкі пра ўсіх людзей, хто зрабіў гэту вялікую працу, а зараз давайте мы ўжо паглядзім спектакль. Я бачу, што пакуль што ніхто не напісаў у чаце, толькі папрасілі Тую трошкі гучней размаўляць. Будзеш размаўляць гучней, Туя? Так. Окей. Давайте же глядзець нашу калядную гісторыю батлейкі. І апошняе, што я вам скажу, што гісторыя, которую вы пабачыце, яна была зроблена па п'есе Сержука Вітушкі, якая завецца «Калядны канцэрт». Ну что ж, я думаю, что мы готовы. Давайте глядеть батлейку. Добрый вечер добрым людям. Выбачайте. Ці можна у вас тут спыніцца? Мы люди подорожные, хотели бы трохи отпочить. Нам много не трэба, абы які теплый кут. Нас только двое. Я и моя жонка. Она, правда, цяжарная, вось народит. Але не бойтесь, мы вам клопоту не причиним. Выбачайте, может, мы перешкодили. Тут вас так много собралось. Мусь нечто будет? Так можно? Ох, дякуй. Дай Бог вам здоровья. Марысь, пойдем. Усім слава на узвышший Богу,
зямлі мір, а людям добрая навіна. Нарадзіўся Ісус Христос, Сын Божы. З гэтай нагоды мы і ладзім наш святочны калядны канцэрт. Першым нумарам праграмы агнявое відовішча. Яго прадэманструе самая бліскучая зорка нашай эстрады. Зорка калядная. Я пришла осветлить темра, мры. Гэты фейерверк згас, і святло веры, запальнае ў душы, не згасне ніколі. Не загаснуть зоркі ў небе, поки неба будзе. Наступным нумарам праграмы хваласпеў у выкананні нябеснага хору. Учора звячора засвяціла зора. Учора звячора засвяціла зора, засвяціла зора. Зора засвяціла, свету звесяліла. Зора засвяціла, свету звесяліла, свету звесяліла. Свету звесяліла. Христос нарадзіўся, свету звесяліўся. Христос нарадзіўся, Христос нарадзіўся. Третьим нумаром программы выступление великих замежных гостей, 3 мудрецов з усходу. У Бетлееме весела новина. Чистая дева народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы играют, дитятка витают, дива обвящают. Мудрецы славны, с усходу приходят. Ладаны миру, золото приносят. Чакайте, а где ж наши гостинцы? Мы ж тут мели бутылечку з мирой, скрыночку з ладаном, торбочку з золотом. Во старечие головы, забылися за кулисами. Пробачьте, мы зараз вернемся. Вы яшчэ не скоро вернетеся. Вы яшчэ доўга будете шукаць свае цацкі. Бо хто хаваў? Гы-гы-гы-гы-гы. Чакайце, будзе вам і наша радасць, і вясёла навіна. Каму вясёла, а каму і не. Мне, дык хоць ты плач. Толькі я пасткі свае расставіў, запаланіў усіх, прымусіў пад сваю дудку скакаць. Дык на табе аб'явіўся Збавіцель. А які датуль быў баль, якія датуль былі акторы. Во, гэтыя ўсе людцы. Адзін другога душыць, адзін другому глусіць, кругом енк і слёзы.
яшчэ пабачым, хто каго. Яшчэ пабачым. Усім устаць, а то пасадзім. Падрыхтавацца до сустрэчы галоўнага героя. Царь над усімі царамі, кароль над усімі каралямі, ягамость, сам Ірад уласнай персонай прибываюць. Так, это я, царь. Вось моя корона, вось мой трон. А дзе мой трон? Ваша мость, так вы ж самі загадалі учора зрабіць новый. То стары уже отдали у музей и табличку почапили. До гэтага трона сам царь Ірад дакранаўся адным месцам. А дзе ж новы? Не хвалюйцеся, ваша мость. Зараз будзе. Ну ідзі подгони, бо мне уже пора выступать. Есть? Ать, два. Готово. А ты красавчик. Рады стараться. Ну, посмотрим. О, неплохо, совсем неплохо. О, просто замечательно. О, какие ощущения. Я узрушений. Под новый трон треба и новый гимн придумать. Сейчас сочиню. Трон мой державный, ты гэткі славный, ты дорожей мне за родную мать. В золотой короне на своем троне вечно готовый сядеть скировать. В золотой короне на своем троне вечно готовы и есть и сражаться с врагами. Кругом одни враги, гімна не дадуть сочинить, некі рифми зусім нескладные. Але хватит тут уже эту комедию ломать. За работу я буду кировать. О, нет, так я всю красоту закрываю. Трохи сунуся на край, а черт тебе подирай! Выкликали? Ты кто? Я? Вученый, чернокнижник. Чи-то написано, кобыла лысая, жаробя обоє, з'їв вовк обоє. Мог бы ваша мости служить дарадцам. Ты? Мне служить? Такі малы? А вы не глядите, что я малы. Я могу великое паскудство зрабіць. О, гэтакі мне патрэбны. Добра, бяру цябе у дарадцы. Рады стараться. Толькі подожди. А што гэта ў цябе на галаве? Ці не рожкі? Не, гэта ад вялікага розуму. Думкі пруць, дык вось прабіліся такія гузачкі. А, понимаю. Ну так скажи ты мне, ученый, што гэта за пярэпалах сёння ўначы здарыўся? Як ушчаўся нейкі гарлаграй, як нешта засляпіла. Я уже думал, опять эти. Ваша мость, а вы яшчэ не ведаеце?
Новый царь народился. Што? У мяне новы цар нарадзіўся, а я нічога не ведаю? Дзе моя жена? Ираида? Чакайте, ваша дорогая жена тут ни при чым. Іншы цар нарадзіўся. Ну, во я ж казаў, паўсюль у раі. Вояка, а ну, разбярыся. Ать, два. Ать, два. Ать, два. Ать, два. Готово. О, привёў. Замежныя шпіёны. Гэта яны чуткі пра новага царя распусцілі. Вітаем цябе, слаўны гаспадару святой зямлі. Маем гонар рэпрэзентавацца, мудрацы з усходу. Мы не ворагі, не шпіёны. Во нашы пашпарты і візы. Контрабандисты? Да не, у нас все по закону. Одна бутылочка с мирой, скрыночка с ладаном, торбочка с золотом. На мытне усё задекларовали. Это ему гостинцы. Кому? Яму, дзіцятку, сыну Божаму, што тут у вас нарадзіўся. Что? Бог у нас на земле не может быть. Можа. Вось же і ў кнізе напісана, паслухайце. Узвяшаю вам вялікую радасць, бо нарадзіўся у Бетлееме горадзе Ісус Христос, Сын Божы. Уратуе ён людзей ад граху. Мало чаго ў кнізе напісана. Пісаў пісака, не разбярэ і сабака. Калі не верыце, то паглядзіце ўгору, ці не бачыце ягонай зоркі ў небе. Дык хто же там все-таки нарадзіўся? Ён, сын Божий. Цяпер недзе дзіцятка малое, а будзе цар над усімі царамі, кароль над усімі каралямі. Але можаце не хвалявацца, вашай улады ён не забярэ. Уладар не на зямлі, а ў сэрцы чалавека. Ага, поверьте, не бойтесь. Ходим за нами, каб занести ему дарунки да поклониться. Я? Поклониться? Да вы что? Я нікому не кланяюся, не нагибаюся, нават головы не схиляю. Гэта же корона может звалиться. Не, я з вами сёння не пойду. Подарунка не маю. Для мяне все гэта так нечакана. Вось што зробім. Вы сабе ідзіце і все там разнюхайце, тады мне доложыце. А я тым часам падрыхтую падарунак. Ать, два, ать, два, ать, два. Готово. Ваша масть, вы трымаліся выдатна. Пройдзі светам гэтым, так і не паддаліся. Бач ты, новага цара яны шукаюць. А каму ён патрэбны? А вы што, ужо стары? Гэта ж вы, самы мацнейшы з наймацнейшых. Навошта над вамі яшчэ нейкі уладар? Гэта ж вы, багач з багачоў. Ад якой бяды ён будзе вас збаўляць? Гэны, збавитель. Гэта ж вы, самы вялікі ў свеце разумнік. На чарта вам настаўнік. Праўду кажаш, на чарта. Але што далей рабіць? Ваша мость, вы ж самі добра ведаеце.
і не раз тое рабілі. Няма чалавека, няма праблемы. Так, так. Высечи здраду под корень. Вояка? Есть. Только вось, как мне его найти? Малые, и они же все однольковые. А ты усіх забивай без разбору. Усіх немовлят. Усім смерть, смерть, смерть. Ну, чого кричиш? Я уже тут. Хто? Я твоя смерть. Моя? Не, я загадав, каб ім. Это будет усім. Но я не хочу. Я не позволю. Послушай, смертухна-матухна, а давай по-хорошему. Ты меня теперь не чапай, пошкодуй. Перевернем эту страницу. А ты сам кого пошкодовал? Ты же у тебя не просили литости. Дык вось, и тебе не будет. Смертухна, матухна, а давай я тебе заплачу. Плачь, не плачь, на меня слезы не денечают. Не-не, я не про тое. Я не заплачу, а заплачу. Я богатый, могу дать, что хочешь. Онь, я бачу у тебя голова, зусім голая. Хочешь, хусточку дам, шовковую. А хочешь, шапочку пуховую. А хочешь, корону золотую. Что мне твое золото? У меня и так наиболее богатство у свете. Бо забираю самое дорогое — життё. Але что я тебе, дурня, вучу? Тебе усё ровно уже никакая наука не спотребится. Выбачайце, шаноўная публіка, за нечаканы перапынак у нашай канцэртнай праграме. І зноў на сцэну запрашаюцца 3 мудрацы з усходу. Мудрацы славны з усходу приходять. Ладаны миру золото приносят. Христос родился, Бог объявился, ангелы играют, дитятка витают, дива обвещают. Вось наши гостинцы-подарунки. Мира, гаючий олейчик, ладан, духмяная смолка, ды золотка. Мы подрыхтовали гэты калядныя подарунки, и вы так рабіце. Хай будут ваши подарунки щедрые и шчырыя. Нас хоць і не аб'яўлялі, але мы таксама па-свойму заспяваем. Рок, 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 рок. Бей, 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 бей. И-го-го. И-го-го. А цяпер падрыхтуйцеся сустрэч галоўнага героя. Цар над усімі царамі, король над усімі каралями, сам Ісус Христос і святое сямейство. Слава, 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 слава. Пробачте, яму уже спать пора.
Анюлі, детки усе поснули, один мой сынок не спит, не гуляе, с катком размаўляе. Вось такая традыцыйная калядная гісторыя. Мы спадзяемся, што вам вельмі спадабалася, таму што мы паклалі шмат намаганняў, каб яе для вас падрыхтаваць. Мы чакаем трошачкі нейкія заміначкі. Вось, зараз я сябе бачу, вас, на жаль, не бачу, але вось такая традыцыйная гісторыя у стылі батлейкі. А цяпер нам не хапае яшчэ аднаго вельмі традыцыйнага героя і ўдзельніка для нашай каляднай ялінкі. Можа, хтосьці заўважыў, каго нам не хапае? Калі вы ведаеце, каго не хапае, калі ласка, напішыце ў чат. А я паклічу сваіх дзетак, я паклічу Наю да мяне, каб яна прыйшла і сказала, каго ж нам не хапае? Наечка, ідзі да нас сюды, раскажы, каго не хапае на нашым свяце? Кого не хапае у нас на свяце? Гучно кажи. Может, у сестрички своей запытаешься? Ну, давайте позапытаемся у Туи. Кого не хапае на нашем святе? У нас на святе не хватает Святого Миколая. Ну, давайте кликать. Святый Миколай, Святый Миколай, Святый Миколай, Святый Миколай. Нідзе? Можа, ён затрымаўся недзе на прасторах інтэрнэта? Давайте паспрабуем яшчэ раз яго паклікаць. Святый Миколай, Святый Миколай. О, штосьці тут з'явілася. Звон звенит, ворчей, звенит майстрів у целом світі прислав ганчей. Звон звенит, ворчей, звенит майстрів у целом світі прислав ганчей. Привітання, мої дороженькі! Як мене чувать, як мене бачно! Я вельми сумував по вам! Як у вас справи? А я не один до вас завітав, со мной завіруха, і у мястэчку, і у поле нагулялася даволі, не давала снегу спать, примушала танцевать. Ох, вось якая наша завіруха. Привітанне, дороженькі. Ох, я вельмі стаміўся, але я з задавальненнем з вами пагуляю. А наша гульня зараз будзе вельмі цікавая, яна называецца «Музей». Калі ласка, уключыце ўсе камеры, каб я вас бачыў. Лепей. Итак, пачынаем. Гульня такая. Я кажу тэму, гэта тэма пра наш музей. Пачнем мы з зімовага музею. У гэтым музеі ўсё пра зіму. Я ўсё гэта ведаю. Я буду ахоўнікам в гэтым музеі. Калі я кажу, пачынаем, вам трэба стаць перад камерай і паказаць нешта зімовае. Снегавіка, Деда Мороза, Святога Миколая, Снягурку і яшчэ нешта зімовае. Калі я на вас гляджу, вы павінны стаяць і не рухацца. А калі я адварочваюся, вы можете змяніць тему, зрабіць нешта іншае зімовае. Добра? Пачынаем. Раз, два, три. Рабіце нешта зімовае. Так, я вас гляджу. Не, трэба не паказваць, трэба рабіць. Так, пераўтварайцеся ў некага. Так, гляджу. Бачу сняжынку. Так. Зараз замираем. Калі я адварочваюся,
Поглядите в камеру. Отворачивайся, вы меняетесь, и я снова поворачиваюсь и гляжу на вас. Так, так, так. Усе не рухаемся больше. Зараз я гляджу. Аховник ходить по музею и глядеть, кто тут у нас рухается. Ті все экспонаты на месте. Снова поворачиваюсь. Меняйтесь. Раз. Замерли. О, так, это что у нас там? Мабуть, ялинка ці сняжинка, не бачно. Добре, ведаете вы зимовые словы. А зараз мы пойдем в музей зоопарк. Там будут разные живёлы. Коли ласка, показывайте мне разные живёлы. Что есть у зоопарку? Покажите мне. Гляджу, гляджу, гляджу. Гляджу, так. Это лошадка, напевно. Так, нехто з рогами. Зайчик, это зайка. Бачу зайку. Так, замираем. Замираем. Я отворачиваюсь, а вы некого іншого животного показываете. Раз, два, три. Хоп! Так, какие у нас живёлы в зоопарку, в музее есть? Ой, так само з рогами не. Кто это там скача? У моим музее только неживые экспонаты, яны стоять, яны замирают. Так, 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 поглядел. Добро, вельми добрые экспонаты у меня. А зараз мы переходим у навуковый музей. У этом музее есть роботы и разные машины. Коли ласка, зробите мне некого робота ті машину. Так, так, так. Ох, бачу робота. Ох, и он рухается. И он механичный. И он рухается повольно. Какие пригожие роботы у меня. Ох, замерли. Я отворачиваюсь, а вы меняйтесь. Робите іншого робота. Раз, два, три. Повернулся. Так, никто не рухается, я гляджу. Я гляджу, как никто в моем музее не рухался. Усе экспонаты стоять. Гляджу, гляджу. О, добро гуляете, детки. Ну все, зараз наступная гульня. А вы ведаете, что Дед Мороз приходит до вас, ой, Святый Миколай, забылся, приходит до вас только взимку. Тому я ніколи не бачил ни лета, ни весны, ни осени. И я бы хотел, как вы мне допомогли зразуметь, что это такое. Весна, лето, осень. Коли ласка, покажите мне нечто летнее. Речь некую покажите, ті самі переобранитесь у нечто летнее. Покажите мне, что такое лето. Это танцы? Я бачу, о, плавают. А як это плавать? Там же лед. Як по льду плавать? А влетку нема льда? А что там? А что вы носите в летку? А, окуляры некие, ну, ой, какие пригожие окуляры бачу. А что у вас еще есть в летку? Принесите, принесите нечто не летнее. Добро, добро. Ох, там нечто бачу. Кветочка. Ой, пригожая кветочка. А я только ильдинки бачу, а кветочек ніколи не бачу. А какие у вас сукенки пригожие. А, ох, вось якая червоная сукеночка. Якая пригожа.
И виноград у вас есть, а я николи не коштовал виноград. А покажите мне, что бывает весну, что такое весна? И чем она отличается от зимы и от лета? Что мы робим весной? Ну, что такое весна, коли ласка, покажите. Так само не... Ой, речки, напевно, лед сыходить, и речки яны тякуть. Вау! Вось дык весна, усё тячэ. Ой, рослины, яны зялёныя бывают. Вось так яны з'яўляюцца у весну. Ох ты, як прыгожа! Вось бы мне поглядеть на весну. Якая зялёная прыгажосць. Добра, детки. А что вы бачите осенью? А что у нас осень з'яўляецца? Покажите, калі ласка. Листочки падают. Покажи. Ох ты, вот так яны летят листочки. И птушки все улетают. Ох, а я ж амаль не бачу птушек. Так. Ой, вы апранаете куртку. Так. Бо дождь идет. Ой, а я бачу некую птушку, и она подобна на индюка. Ой, это, напевно, некое свято. Осень. Листики пригожие. Ой. А якія пригожие поры года. Мабуть, калісьці я так само их побачу. Але зима так само вельми пригожий час. А давайте я вам зараз почитаю цікавую казку. Ви, коли ласка, не сядайте. Вам треба буде эту казку показывать. Ведаете вы, что такое пантомима? Не ведаете? А это коли вы без слов показываете нечто. Вот я вам зараз буду читать сказку, и то, что я читаю, вы будете показывать, ніби у театрі. Так, я присяду. О, яка у мене пригожая книжка цудовная. Так, зараз. Слухайте, калі ласка. Казка называется «Курочка раба». Напевно, вы знакомые с этой казкой, тому вам будет легче. Жил-был дед. Покажите мне деда, калі ласка. Як выглядає дед? Ось такий старенький дед. Жила бабка. Покажите бабку. Бабка, старенькая бабка. Такая ж, як дедка. Была у них курочка-рабка. Як курочка виглядає? Ось так яна. У яе невеликі крылки. І вона ось так квохча. Так. Нанесла курочка яєчок, повний подпечок. Ось так яна села і нанесла яєчок. Вельми добра. Собрала бабка яєчки у чарапицу, ды поставила на полицу. Ось, ой, якое пригожее яєчко там отрымалося у курки рабки. Мышка бегла. Бегла мышка. Хвостиком махнула хвостиком. Чарапица упала. Яєчки побились. Усе яєчки побились. Бах, ось так. Плаче дед. Як дед плаче. Ай-яй-яй, дед плаче. Плаче бабка.
бабка плаче, ай-яй-яй. А курочка кудахча. Вороты скрипять. Як вороты скрипять? Отчиняются, зачиняются и скрипять. Ось так. Трески летять, сороки трощать. Як сороки трощать? Хто ведає таку птушку сороку? Сороку білобоку. Так, ось такі птушки. Гусі кричать. Га-га-га, гусі кричать. Га-га-га, кричать гусі. А собаки брешуть. Собаки брешуть. Вау-вау-вау. Собаки ось так. Ось як добре брешуть собаки. Іде вовк. Іде вовк. Дедка, бабка, чого ви плачете? Питається вовк. Чого ви плачете? Каже вовк. Ох, який вовк. А як же нам не плакать? Была у нас курочка-рабка. Ой-ой-ой, показывайте. Опять як была курочка-рабка. Нанесла курочка яєчок, повний подпечок. Собрала бабка яєчки в чарапицу, да поставила на полицу. Мышка бегла, хвостиком махнула, чарапица упала, яєчки побились. И волк завыл. Ему так само стало сумно. Иде медведь. Покажите, коли ласка, медведя. Ось такого косолапого топтыгу. Медведь. Волк, чего выешь? Пытается медведь у волка. А волк ему отказывает. Як же мне не выть? Жил дед, жила бабка, и была у них курочка-рабка. Нанесла курочка яєчок, повний подпечок. Собрала бабка яєчки в чарапицу, да поставила на полицу. Мышка бегла, хвостиком махнула, чарапица упала, яєчки побились. Плача дед, плача бабка. А курочка кудахча, вороты скрипять, трески летять, сороки трощать, гуси кричать, собаки брешуть. А я брахать не умею, дык и завыл, дык вось такой тем завыл. Выслухал медведь казку и одорвал себе хвост. Ого! И он одорвал себе хвост. Так с того часу и живи с куртатым хвостом ты, медведь. Вы бачили, якой хвост у медведя? И он маленький. Ух, застался медведь с коротким хвостом. Вот такая и казочка. А я вельми добро назирал за вами. И мне вельми подобалось, як вы мне допомагали з моей казкой. Великий дякую, детки. А зараз мы крыху присядем и поглядим мультфильм. Зимовый и вельми цікавый. Коли ласка, сядайте до экрану. Гучаний студією. Ну что, сподобался вам наш мультфильм? Коли ласка, включайте камеры. Я хочу вас бачить. Подобався. Нам так само сподобався мультфільм. А зараз ми ще криху посядім
І паспрабуем адгадаць мае загадкі. Зараз будзе віктарына, зімовая, незвычайная. Калі ласка, запусціце нашу віктарыну. Пачакаем. Зараз будзе наша віктарына. Зрабіце на поўны. Итак, гэта зімовыя загадкі. Глядзіце, калі ласка. З вады радзіцца, а вады баіцца. Што гэта? Думаем. Так, так, так. А адказка гэта лёд. Вось ён з вады. І не баіцца вады, ён нават можа плаваць па вадзе. Наступная загадка, калі ласка. Па калені вады, а не нап'ешся. Што гэта, деткі? Што гэта такое? Па калені, але не нап'ешся. Вода. Не, поглядите, калі ласка, на малюнок, на фото. Что там? Вода, водой можно напиться. А вот чим нельга напиться? Снег. Мой! Снег. Снег. Нечто белое такое. Давай, говори. Снег. Ладно, это снег. Разумные детки. Покажите отказку. Вот таки снег. Наступная, калі ласка, загадка. Улетку адпачываюць, а ўзімку дзяцей катаюць. Што ўзімку горки. Дзяцей? Горки. Горки катаюць дзяцей. А ўзімку на іх, а ўлетку на іх ці нельга з'ехаць? Санкі. Санкі! Дакладна, гэта санкі. Покажите, калі ласка, адказ. Так, гэта санкі, вось так. Мы з завірухай кожную зімку катаемся на санках. Наступная загадка. Не есть и не п'е, а ходить и б'е. Ой, что Часы, часы. Часы. Дакладна, гэта гадзіннік. Калі ласка, покажите отказ. Гадзіннік вось такі. Як ён б'е? Гэта звычайна вялікі гадзіннік у хаце стаіць і б'е бом-бом-бом. Наступная загадка, калі ласка. Со страхі морква вісіць, до зямлі і не достане, паху не мае, зімой вырастае. Что это за морква такая? Сосулька лядяш, дакладна. Калі ласка, покажите отказ. Як яна выглядае, гэта наша сосулька лядяш? Вось такая она. Яна з даху расце, униз. Наступная загадка, калі ласка. Па сцяжыне па дарозе. Бегчы я ў іх не ў змозе. І па снезе не ідуць. Лёд убачаць і лятуць. Коньки. Коньки. Вельмі дакладна. Покажите, калі ласка, адказ. Гэта коньки. А хто з вас умее катацца на коньках? Узімку. Ось. Ой, малайчынка, малайчынка. Наступная загадка, калі ласка. Шар поставлены на шар. Нос чырвоны, увесь твар, рот і вочы, вугалькі. Отгадайте, хто такі? Снеговик. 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 Так, гэта снегавік. Хто ўжо зрабіў снегавіка гэтай зімой? Ёсць такія. Малайцы, калі зрабілі. Снегавік, вось такой снегавік бывае, і такой бывае.
Наступную загадку, калі ласка. Пришла баба с ветрами, с белыми снегами, привела с собой деда с бородою. Кто это такой? Дед Мороз. А что за баба? Зима. Зима. Сама не Вельми правильно. Калі ласка, покажите. Вось яны такие. Подобны. Вялікі дзякуй, вы вельмі разумныя і адгадалі ўсе наши загадки. А зараз мы стаміліся сядзець, таму запрашаю вас усіх патанчыць. Уставайте, калі ласка. Я прыбяру свой пень, і мы зараз патанчым. Ting-tang, walla walla bing bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bang bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bing bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bang bang. Ting-tang, walla walla bing bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bang bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bing bang, ooh-ee, ooh-ah-ah, ting-tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ніхто не стаміўся. Яшчэ, калі ласка, одну песеньку нам. Ехали в Голландию бульбашу спяваць, пачалі Еўропу всю бульбай частаваць. Няма ў свеце лепш нічога, драніка скачы, гэты смак дапамагае ўсіх перамагчы. Бульба — гэта суперклас, абароніць бульба нас ад усякай атыпічнай казцы. Бульба — гэта лад жыцця, няма лепей пачуцця, чым паесці смачна бульбы з масцам. Фритюры толькі за мяжой, з'еш такое, надзішся, то будзе неспакой. Каб заўсёды быць здаровым, бульбу адвары, і адразу вырасцеш да гары. Бульба — гэта суперклас, абароніць бульба нас ад усякай атыпічнай казцы. Бульба — гэта лад жыцця, няма
драников спрячи. Я бесславно помогаю всех перемогчи. Пульпа, это суперкласс, оборонит пульпа нас, а десятый артефишной трассы. Пульпа, это наш життя, я маленький почуття, чисто есть страшно пульпы из мяса. Пульпа, это суперкласс, оборонит пульпа нас. Пульпа, это наш життя, я маленький почуття. Ну что, еще силы? Давайте еще одну. Мне еще есть силы. Еще, коли ласка, одну нам песенку. Ох, заводная. Як я стомился. Я весь. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Приємно чувати, як фоніком бежить. Я зяю зорний снег вокруг, звон звончий звенить. Прощаються усіх поліншала. І втирають всіх собрал халяви скакала. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Скаляпнул мой базок, спяшается и снова. Привезти подарунки, всем повіншувати гром. Єдинка моя, jeszcze ранчей гучить. Яхай жадаю щастя вам, звон звончий звенить. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Звон звенит, звон звенит, звон звенит в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Не знайти в целом свете ты снова в ранчей. Ох, криху стомився. А як ви? Так само стомились. Ох, ох, вельми тяжко, деду, і не присесть. На жаль, хлопчики, дівчинки, нам треба розвітуватися. Нам ще треба спішатися до інших дітей. Ох, смак праці. Отсахай, Святий Миколая, детки ж подрихтовали для тебе різні пісні, танці, відео. За довольненням погляджу. Так, уключайте, коли ласка. Итак, первым номером у нас будет Альгер Абаканович. С Беларуси он дослал нам свое видео, которое подготовил. Шла коляда увечары, напекла пирогов печива, оставила пироги на столе. Сама села коляда у куче,
а малые дети за пирог. Пошла коляда за порог, а малые детки за пирог. Пошла коляда за порог. Якая пригожая традиційна колядна пісенька. А наступною буде у нас Марина Лівшин. Ах, як пригожа, дякую, Алінці, дякую за таку приємну музику. Пробачьте, я не так сказала ім'я, это ж була Софія Лівшиці. Вона так само удільничає в нашому гурті «Яворові дітки». Пробач, Софія, вельми пригожа ідея. А наступний буде Туя Соленник Ласічева. Так, послухаємо. Не загаснуть зорки в небі, поки небо буде. Не загине край забраний, поки люди будуть. Душка темная на свете, вечно не ночує. Зірники нотає в небо, сходинник красує. Белорусою рукою светлой правды сила, славу лепшою напиша Беларуси милой. Зацвіте яна, як сонця, пасля непогоди. В ровным полі, в ровным стане, вижу всіх народам. Не загаснуть зорки в небі, поки небо буде. Не загине край забраний, поки люди будуть. Не загине край забраний, поки люди будуть. Пригожа. А наступним номером буде Туїна сестричка Ная Соленник Бергер. Ой, калі ласка. Купалинка, темная
Рве, квіточки рве, цяночки звіває, цяночки звіває, квіточки зриває. Пригожі співала. Так, а наступний будуть Рада і Назар Зінчук. Я просто хочу трошки попередити. Спочатку ми поглядим те віншаванні, которые детки дослали нам заходя, а пасля будем авчимось тим, хто подрихтовався, включити своє відео і зробити це ну, попросту у Zoom. Тому у вас буде авчимось, так само представте. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about these presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I won't care about these presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with some toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I just wanna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magical reindeer click. I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? All I want for Christmas is you. All the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children so laughter fills the air. You, baby, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I just wanna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magical reindeer click. I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? All I want for Christmas is you. All the lights are shining so brightly everywhere,
Christmas is you. Є більше пожежі. А наступним номером у нас буде Соня Довнар. Что там у нас, Наталья? Чекаємо відео Соня Довнар. Так. Задовольнением поглядим. Дякую, Соня. Які у нас усі дітки талановиті. Дякую всім, хто дослав нам відео. І опошнє з відео, яке ми отримали загадя, буде виступ Каті Музика. Слухаем вельми уважливо. Якуб Колос. Отрывок з віршу «Нарешті зимою». Не сядиться в хаті хлопчику малому. Кличе його речка, санки тягнуть з дому. Мамочка, голубка, просить он так мило. Може б ти на речку погулять пустила? Я не буду довго, зараз же вернуся. Трошечки нарешті в санках повожуся. Ну иди побегай, тройки пронися. Ды гляди в полонку, сынку, не увалися. Радость и раздолье хлопчику малому. Не позайстройстить, и он теперь никому. Які Дякую. Вельми прихожа прочитала, Катеринка. Що у нас зараз буде? Зараз у нас буде Данік і Паулінка та Нанка прочитають вірш. Ми переходимо до той частини, де дільники можуть долучитися, включити свою камеру і презентувати для Святого Ніколая, коли вони некий номер підрихтували. Вельми уважливо слухаємо. Дякую. Так, Якуб, ці відео перелічені. Якуб Колос, зима. Надышли морозы, речки заковали, белые березы шеренем убрали, замяли дороги ветрка снягами, лес як дед убогий с долгими усами. Опустил галины и стоит чурботно, зредку верховины зашумять маркотно. Мягкая перина в очи опирает, белая равнина никогда не к краю. Под пеленкой белой травы и листочки речка онемела, взмокли ручеечки. Омертвели лозы, чуть галёнки стают, а у полях морозы, да и ветры гуляют. Все. Молодці, Данік і Павлінка. Дякую вам велике. Детки, коли хтось з вас хоче нечто презентувати, пишіть у чаті, просто піднімайте так ручку, а ми вас побачимо і дадим вам можливість це зробити. Хто хоче наступним виступати?
Ну, смелей. Можна танчити. Ой, я бачу волонтерів, я бачу, що Діма Хайсьонок, і так само бачу Галину. Тому давайте Діма, а після Галина. Діма. Дайте ведать, ці чутно нас, давай. Добре чувати. Молодчина, Діма, дякую. Дітки, я буду називати ім'я ваших дорослих, тому що, хоча за все, я бачу менавіта його. Я бачу, що Галина, там дівчинка у вас, дочушка, хотіла нечто презентувати, але зараз зникла камера. Дітки, коли хто хоче ще, піднімайте просто так руку. Я буду називати, ой, я бачу, Вольга, Чеча, Ксенія, ти хочеш презентувати? Давай. А після, ось я бачу, Галина, ви включили камеру, давайте після Ксенії. Надошли колядные деньки, отзвенели на катку коньки. Вечером для кожного двора шодрики спявае детвора. И спадая с неба белый пух, каб святлейшим стало все наукруг. Дякуй Богу, добрый снег іде. Шодрый вечер коляду вядзе. Дякую, Галіки. Так, давайте зараз Галина. Ой, я бачу там ваша дочка со скрипочкой. Давайте. Скрипочка. Послухаем. Каватина. Я буду играть каватину. Третья позиция. Третья позиция. Соль, си, ре, соль.
Браво, молодчина. Я бачу в чаті, що Аліна, дочка Анна, хоче, маті Анна, дочка Аліна, хоче нам прочитати вірші. Коли ласка, Аліна, коли ти готова, давай. У зеленой елки пышные иголки, станем вместе в хоровод, скоро-скоро Новый год. Молодчина, Аліна, дякую. Господи Боже, віршик. Есть у нас еще жадающие? Давайте почитаем минуточку. Так, нехто з'явився. Так. Віршик ці пісеньку, ці хоче ще хтось щось для Святого Миколая. Розказати, заспівати, поіграти. Так. Смілей, хлопчики, дівчинки. О, я бачу, мені здається, Зора буде нечто нам показувати. Ого! Давай, Зора. Зараз буде нечто гучне. Не чуваць пакуль. Нічога не чуваць. Можа, дед стары нічога не чуе? І нам не чувати. Давайте почекаємо. Так. Не чуваць. О, ось зараз нечто чувати, мені подається. Так, чуваць. Бом-бом. Калі можна крышечку гучней. Дякую вам, сябры, за тое, што чакаеце. Гэта не заўсёды проста перайсці на новы фармат і каб усё адразу атрымлівалася. Таму дзякую вам за вашу за то, што чакаеце так за цярпенне ваше. Ну што, пакуль там Зора яшчэ рыхтуецца, ці ёсць нехта іншы, хто хоча выступіць для Святого Миколая? Просим. Калі ласка, выступайте. Ці будете рыхтавацца ўжо до наступнага году? Напэўна, так. Ну, добра. Хто можа падсказаць, ці будзе запіс відэа на YouTube, ці яшчэ дзесь? Так, мы записываем эту імпрэзу, і потым будзе выкладацца звычайна на Фейсбуке і таксама на сайце згуртавання беларусаў Канады. Ну, давайте, Святы Миколай, ці хочаш ты яшчэ нешта сказаць перад тым, як развітацца з намі сёння? Я чула, цябе яшчэ чакаюць у іншых месцах, і цябе, і пані Завіруху. Сяброў, дзетак, вялікі дзякую вам за канцэрт, за тое, што запрасілі мяне да сябе. Мне вельмі спадабалася, вы ўсе такія добрыя, прыгожыя, вельмі умныя, і мне з вамі было вельмі весела. І таму я з нецярпеннем буду чакаць сустрэчы з вамі ў наступным годзе. Вы не сумуйце, вы падрастайце, здаравееце, мужайце, і мы з вами сустрэнемся ў наступным годзе. Да пабачэння, сябры! Да новых сустрэч! Дякую вялікі табе, Святой Миколай. І пані Завірухі таксама вялікі дзякуй. Слаўна мы пагулялі, слаўна мы паразгадвалі загадкі і паслухалі, якія ў нас таленавітыя дзеткі. Ну што, сябры, надышоў нам час ужо развітвацца.
І перед тым, як мы развітаемся, я хочу вам подякаваць за тое, што вы былі сёння з намі, удзельнічалі. Хочу нагадаць вам, вось я тут гляджу мой чат, калі удзельнікі гэтага вебінара, калі вы хочаце атрымаць маленечкі падарунак ад Святого Мікалая ў выглядзе папяровых лялек у беларускіх строях Васілёк і Васіліна, каб самім раздрукаваць, выразаць і склеіць, пішыце, калі ласка, у Фейсбуке Ірыне Тоўсцік. Інфармацыя ёсць у чаце, калі вам трэба, там ёсць таксама яе email-адрес. Вось. Таксама, звычайна, у нас усе грошы, якія мы збіраем ад продажу квіткоў на гэтую імпрэзу, ідуць на развіццё беларускага цэнтра ў Таронта і на падтрымку парафіі святога Кірылы Туровскага. Але у гэты выключны год, які працягваецца ў новым годзе, згуртаванне беларусаў Канады замест квіткоў запрашае вас падтрымаць сем'і загінулых герояў Беларусі праз інтэракт на email mail@belarusian.ca. Гэтыя дэталі таксама ёсць у чаце ці ў запрашэнні на Фейсбуку. І апошняе, што я хочу сказаць, я хочу выказаць вялікую падзяку ўсім арганізатарам гэтай першай онлайн-ялінкі згуртавання беларусаў Канады, Алена Лявонченко і вся яе сям'я, которая так удзельнічалі, так плённа працавалі, каб падрыхтаваць для вас батлейку і ўвогуле ўсю гэту імпрэзу. Міхаіл Палітыка і яго сям'я, які быў нашым святым Мікалаем, і таксама Ірыну Тоўсцік, яе сям'ю, Соню за падтрымку і Дзіму таксама, а таксама сям'ю Сманцераў, Лёшу Сманцер, вялікі дзякуй за то, што ён падрыхтаваў для нас такую класную батлейку. Ну і таксама сям'і Саленікаў Уласічевых, которые прымалі ўдзел у запісе батлейкі, а таксама, конечно, ўсім вам, нашим удзельнікам, для якіх мы гэта ўсё і робім. Дзякуй, што вы нас падтрымліваеце кожны год, што удзельнічаеце ў нашых імпрэзах. Глядзіце запіс на Фейсбуку, на веб-сайце згуртавання беларусаў Канады, Belarusian Canadian Alliance.ca, калі я не памыляюсь. І прыходзьце да нас яшчэ. Вялікі дзякуй вам усім. Дякуем.